8 вересня 1514 года. Дняпро у районе славного города Ворши. У ранішнім тумане чутное нетерпливое иржанне коней, бразгат железа и грукат молотков. Гэта наводит пераправу войски ВКЛ, каб пройсти праз раку и выйти на бой с ворогом. Тимох, дык адзе мы? Битва под Воршай 8 вересня 1514 года. Вы докладно чули про гэтую подзею. Яна одна з самых символичных у гісторыі Беларусі і Литвы. Зрэшты таксама Польшчы і Украіны. Што яна сімвалізуе? На вялікі жаль, тое, што актуальна і цяпер. Супольнае змаганне супраць страшнай навалы з усходу. Зноў гэтыя маскавіты, як прусакі, паналезлі. Ды нашыя іх там пасеклі! 80 тысяч былі адпраўленыя на смітніцу гісторыі. А іх там на хвілінчку. У три разы менш было. А вот тут как раз и начинаются проблемы. Это я про 80 тысяч. Битва под Воршай за апошние 100 годов обросла шматликими мифами и штампами. Ну, по политичных причинах. Давайте сегодня попробуем разобраться во всем этом изнутри, во всех этих складанностях и ближе поглядеть на ту страшную и важную для нас подею. У 1512 годзе, усяго праз 4 гады пасля завершэння папярэдняй вайны з ВКЛ, маскоўскі князь Васіль III раптам вырашыў, што хоча мець у сваёй калекцыі багаты і слаўны горад Смаленск, які тады належаў вялікаму княству, і адправіў свае войскі яго заваёўваць. Смаленск трымаўся моцна. Два разы у 1512 і 13 годах маскоўцы бралі ў асаду горад, але той не здаваўся. І вось вясной 1514 года Васіль III прывёў пад сцены Смаленска больш за сотню цяжкіх асадных гармат, а таксама італьянскіх інжынераў. І абарона Смаленска пачала сыпацца. Сыпацца як мацарэла? Пры чым тут мацарэла? Ну там же былі італьянскія інжынеры. Яны ж без піцы не працуюць. А божачкі, коцікі, вы ўсё толькі пра піцу думаеце. Італьянскія інжынеры рабілі падкоп пад сцены, праз які гэтыя сцены маглі разбурыцца. Наяўнасць такіх спецыялістаў звычайна моцна дэматывавала ўдзельнікаў абароны. У канцы ліпеня смаляне вымушаныя былі здацца. Горад патрапіў пад уладу Масквы. На радасцях Васіль III пастанавіў не спыняцца на дасягнутым і адправіў свае войскі ў глыб ВКЛ. Каб абараніць краіну ад ворага, насустрач маскоўцам рушыла аб'яднанае войска Вялікага княства Літоўскага і Польшчы. Сустрэліся яны якраз каля горада Орша, на берагах невялікай рэчкі Крапіўны ў верасні 1514 года. Дык што, было так маскавітаў 80 тысяч, чи не было? А вось гэта якраз і ёсць самае цікавае пытанне. Так склалася, што колькасны і якасны склад войскаў на полі пад Воршай адно з самых гарачых і дыскусійных пытанняў гэтай гісторыі. Давайте разбірацца. А што там разбірацца? Нашых было мала, а іх шмат. Але нашыя зрабілі з іх зусім не шмат. У дакументах каралеўскага двара захавалася інфармацыя, што маскавітаў пад Крапіўнай было 80 тысяч, а войскаў ВКЛ каля 30 тысяч. І гэтыя лічбы перакачавалі ў сучасныя кнігі. Ну, а нягож, нашыя разбілі іхніх, будучы ў меншасці. Але сённяшнія гісторыкі маюць кансэнсус, што такіх лічбаў не магло быць. Ну, проста таму, што не магло. Чыста тэхнічна. Немагчыма было пракарміць такую колькасць коней. У тыя часы войска ў 10 тысяч чалавек ўжо лічылася вельмі вялікім, а тут цэлых 80. Давайте пачнем з маскоўцу. І тут адказ вас расчаруе. Мы зусім не ведаем ніякіх лічбаў колькасці маскоўскага войска. Ёсць толькі ускосныя дадзеныя, па якіх гісторыкі прапануюць лічбы ад 12 тысячаў да 25, не больш. Колькі? Яны што, прыдурнелі? Некія прамаскоўскія гісторыкі. Ну, як гэта часта бывае, рэальнасць выглядае не так уражальна, як у кніжках. На самой справе гэта звычайныя лічбы па сярэднявечнай бітве.
Але давайте яшчэ крыху пра маскоўскае войска. Яно складалася з памесных дваранаў, баярскіх дзяцей, якія служылі князю пастаянна, і гарадскога апалчэння вялікіх гарадоў, якое набіралася ад вайны да вайны. Пры гэтым па ўзбраенні маскоўскае войска было досыць аднародным. Лічыцца, што ў асноўным гэта была лёгкая конніца з лукамі і шаблямі. Такое сабе войска, ну, усходняга тыпу. Іншых радоў войскаў у маскавітаў на той момант яшчэ не было. Кіравалі маскоўскім войскам набліжаныя да вялікага князя баяры Міхаіл Булгакаў і Іван Чалянін. Гэта той самы Булгакаў, які кота бегемота прыдумаў? Вось жа талент! Да не, не, это зусім іншы Булгакаў. Ну, дастаткова распаўсюджанае прозвішча ў Маскові. Зусім іншая справа з войскам ВКЛ. Тут склад быў моцна стракаты. І пехота, і цяжкая кавалерыя, і лёгкая кавалерыя, і артылерыя, і нават сапёрнае падраздзяленне. Пры гэтым вершнікаў было большасць. Ну, ваявалі ў тыя часы так, на конях. Ці ўсё зразумела, коцікі? Чаго прыціхлі? А што такое стракаты? І гэта пярэсты. Лягчэй не стала. Ага, годзе ў нас праблемы. Шановныя тэлегледачы, падкажыце нашым коцікам у каментарах, што такое стракаты. Або пярэсты. Але вернемся да тэм. Узбраенне абодвух войскаў было больш-менш падобным. Діды, шаблі, корды, булавы, кістені, сякеры, кляўцы, ну і лукі, відавочна. Але важнае адрозненне было толькі ў агнепальнай зброі. Пра яе мы пагаворым асобна. Пра колькасць войскаў ВКЛ мы ведаем значна больш, чым пра маскоўскае. Яго аснову складала паспалітае рушэнне, якое пачалі збіраць, як толькі зразумелі ўсю пагрозлівасць сітуацыі. Дарэчы, досыць цяжка ішоў гэты збор. Далёка не ўсе, хто мусілі, дайшлі да зборнага пункта ў Барысаве, дзе новыя войскі сустракаў сам кароль і вялікі князь Жыгімонт I. На самой справе ва ўсе часы людзі не вельмі хочуць добраахвотна ваяваць. А хто хоча, каб яму ў целе лішніх дзірак панарабілі? Ну, сапраўды так і ёсць. Тым большая павага да тых людзей, якія ў цяжкую хвіліну добраахвотна ідуць на абарону сваёй радзімы. Меншую палову войска складалі найміты, запрошаныя еўрапейскія ваяры, у асноўным пяхота, а таксама невялікі атрад добраахвотнікаў з Польшчы і польскай надворнай кавалерыі. Цягнулі з сабой саюзныя войскі яшчэ і 14 гармат. Лічыцца, што разам аб'яднаных войскаў Польшчы і ВКЛ было каля 12-16 тысячаў. І вось тут пачынаюцца ідэалагічныя баталіі. Расійскія гісторыкі сцвярджаюць, што войскаў на полі бітвы было пароўну, а беларускія гісторыкі кажуць, што маскавітаў было дзесьці ў 1,5-2 разы больш. Спадзяемся, што ў будучым навука зможа больш дакладна адказаць на гэтае пытанне. Узначальваў вялікае войска вядомы палкаводзец гетман Канстанцін Астрожскі. Літвінамі кіраваў Юрый Радзівіл, а наймітамі і палякамі Януш Свярчоўскі. Былі сярод кіраўнікоў харугваў і іншыя вядомыя асобы, напрыклад, Іван Сапега і Юрый Алелькавіч. Ну што, а цяпер перанясемся на поле бітвы. Вось жа, увечары 7 верасня войскі ВКЛ падышлі да Дняпра і пачалі перапраўляцца на іншы бераг ракі, дзе іх ужо чакалі маскоўцы. Вось жа інтрыга. Напружанне перад бітвай. О, мокра тут. Ненавіджу плаваць. Поўсцю змакрэла ўся. Ну так. Лічыцца, што Астрожскі здолеў падмануць пільнасць маскоўцаў. Наладзіў пераправу ў нечаканым месцы, дзякуючы чаму ягонае войска спакойна перайшло праз Дняпро і 8 верасня раніцай выстраілася насупраць ворага. Але пазіцыя, дарэчы, была моцна небяспечная. За спінай у войска, паглядзіце, аказалася вялікая рака, што ў выпадку адступлення магло прывесці да трагедыі. У Астрожскага ўжо было такое аднойчы. У 1500 годзе ягонае войска было знішчанае, а сам ён патрапіў у шматгадовы палон у бітве пры рацэ Вядроша у вельмі падобнай сітуацыі. Ну, карацей, рызыкаваў дзядзька моцна. Што цікава, Астрожскі ведаў пра колькасць маскавітаў і месца іх дыслакацыі, дзякуючы князю Міхаілу Глінскаму. Ну, быў такі фрукт, вельмі цікавы.
Ён займаў у ВКЛ высокія пасады. Пасля са скандалам збег у Маскву, а напярэдадні бітвы вырашыў перайсці назад і даслаў Астрожскаму падрабязныя дадзеныя. Ну во, Астрожскі атрымаў інфармацыю, а мы не. Як такое можа быць? Ну, атрымалася так, не дайшло да нас інфармацыі. Калі хочаце асобную перадачу пра Глінскага, то ставце лайкі і пішыце каментары. Абавязкова зробім. І вось, пачалася бітва. Ваявода Булгакаў-Голіца, які стаяў на правым флангу маскоўцаў, першым кінуў свае атрады на суперніка. І тут адразу пачаліся праблемы. Другі ваявода Чаляднін не зрушыўся з месца. Гісторыкі мяркуюць, што паміж ваяводамі быў асабісты канфлікт, які Чаляднін вырашыў такім вось чынам актуалізаваць. Дык гэта выходзіць канфлікт унутры Міністэрства абароны? Дык у іх нічога і не змянілася, і цяпер усё тое ж. Ну да, дарэчы, добрае параўнанне. У выніку Чаляднін уступіў у бой толькі тады, калі Булгакаў вымушаны быў ужо адступаць, бо левы фланг саюзнага войска, дзе стаялі цяжкаўзброеныя палякі, глядзіце, якія яркія, не саступіў і ў пэўны момант, атрымаўшы падтрымку ад Астрожскага, пагнаў маскавітаў назад. Завязалася бітва па ўсім флангзе войска. Ляцелі стрэлы, секлі шаблі, раўлі трубы, і невядома, як бы скончылася сутычка пры колькаснай, хутчэй за ўсё, перавазе маскоўскага войска, калі б не адзін эпізод. Літвінскія атрады, гляньце, якія стаялі на правым флангзе, раптам пачалі адступаць з поля боя, а пасля і агулам кінуліся на ўцёк. Супернік радасна пагнаўся за літвінамі, у думках ужо святкуючы перамог. Але пагоня завяла маскоўскіх вершнікаў у вузкае месца паміж ярамі і невялікім ельнікам. Глядзіце, вот тут якраз стаіць Астрожскі. І вось якраз у гэтым ельніку гетман Астрожскі схаваў свой падарунак для ворага. Некалькі гармат, а таксама вялікі атрад піхоты з пішчалямі. Яшчэ ў 16 стагоддзі ў адным запісанню той бітвы прагучала версія, што менавіта гарматы вырашылі сыход таго бою. Но нібыта вот нечаканы удар гарматных ядраў па маскавітах прымусіў іх развярнуцца і ратавацца ўцёкам. Але зараз даследчыкі карэктуюць гэтую версію. Гармат было няшмат, усяго некалькі штук. Ну і эфектыўнасць іх па тых часах была вельмі так сабе. А вось піхота з пішчалямі сапраўды магла сыграць сваю ролю. Пішчалі? Хто там пішчал? Чаго яны пішчалі? У іх што, баявыя мышы былі? Камары і гусі. Ось гэта тэхналогія! Ай! Ну, пішчалі, так называліся першыя, можна сказаць, стрэльбы. Гэта была доўгая труба, куды засыпалі порах і падпальвалі з аднаго з канцоў. І гэтая стрэльба, ну, нібыта пішчала, калі страляла, таму так і называлі. Гэты від зброі таксама быў не дужа эфектыўны, і страляў не вельмі добра і не вельмі далёка, але ж пішчаляў было шмат, бо яны былі ў кожнага пехацінца. І адпаведна, у заціснутым месцы, супраць шчыльна збітага ворага, гэтыя пішчалі маглі сапраўды даць моцны эфект. У тыя часы агулам войскі ваявалі з большага конніцы і на піхоту не дужа разлічвалі, а на піхоту з малаэфектыўнай агняпальнай зброяй пагатоў. Таму тут мог спрацаваць якраз эфект нечаканасці, калі піхота дала адпор конніцы. Маскоўскія войскі пакаціліся назад. Адступаючы, левы фланг пацягнуў за сабой цэнтр. Маскоўцы пабеглі. Коні з ваярамі пачалі падаць і тануць у крапіўне, навальваючыся адно на аднаго. Паглядзіце, атрымалася нейкая куча мала, у якой загінула напраўду шмат маскоўцаў. Сотні з іх былі ўзяты ў палон. Канстанцін Астрожскі атрымаў адну з самых бліскучых сваіх перамог. Вось так адбывалася гэтая бітва. Яе шыкоўны вобраз мы маем дзякуючы карціне ананімнага мастака, створанай гадоў праз 10 пасля бітвы дзесьці ў Кракаве. Інфармацыя пра паразу маскоўцаў узрушыла каралеўскі двор.
Вопытны палітык Жыгімонт першы вырашыў скарыстацца гэтай падзеі і раздзьмуў з яе вялікую піар-акцію. Ён напісаў лісты папу рымскаму і некаторым еўрапейскім манархам, дзе маляўніча распісаў, як 30-тысячнае войска палякаў і літвінаў. Ну, роля палякаў была там асабліва адзначаная, бо ліст пісалі палякі. Дык вось, як 30-тысячнае войска палякаў і літвінаў разбіла 80-тысячную арду усходняга суседу. Вось адкуль гэтая лічба пра 80 і 30 тысяч. Дык можа так яно і было? Тады ж людзі лепш ведалі. Не, вось тут, не гледзячы на ўсе дыскусіі гісторыкаў, ёсць кансэнсус. Лічбы былі меншыя. Лічыцца, што менавіта гэта вялікая піар-акцыя разваліла саюз паміж імператарам Свяшчэннай Рымскай імперыі і маскоўскім князем. Ну, імператар, уражаны такой вялікай перамогай, адмовіўся ад саюза з усходнім варварам. Так што былі ад гэтай бітвы яшчэ і сур'ёзныя дыпламатычныя поспехі. А дакладней, збольшага, толькі дыпламатычныя вынікі былі. Бо пасля бітвы адбіць Смаленск у Масквы не атрымалася. Асада горада скончылася нічым. Астрожскі не змог прывесці пад сцены Смаленска дастатковага войска. У 1522 годзе ВКЛ падпісала з Масквой мір, па якім губляла Смаленск і навакольныя землі памерам каля 23 тысяч квадратных кіламетраў. Дык што гэта за бітва? Пшыкнікі, а не бітва. Ага, ворагаў было не шмат, і Смаленск так і не вярнулі. Во-во! Ну, усё ж не так. Бітва, у якой удзельнічала больш за 30 тысяч чалавек, гэта вельмі вялікая падзея таго часу. У 16 стагоддзі толькі Грунвальскую і Аршанскую бітву называлі вялікімі. Сучаснікі цанілі і разумелі яе значэнне. Зрэшты, ваенны вынік таксама быў. Хоць не атрымалася вызваліць Смаленск, але ж і войскі маскавітаў углыб сваёй тэрыторыі не дапусцілі. Ну і саюз развалілі са Свяшчэннай Рымскай імперыі. Таму вынік быў, хоць і не такі вялікі, як уяўляецца пасля прачытання ўрапатрыятычных публікацый. Бітва пад Воршай – гэта добры прыклад патрыятызму. Але таксама урок таго, што адна бітва не выйграе вайны. Але нават адна бітва можа стаць важным сімвалам для нашчадкаў. Карацей, свае перамогі трэба цаніць, але не залежвацца на іх лаўрах.